Прысвячэнне сябе Езусу Хрысту праз рукі Марыі. У імя Отца и Сына и Духа Святого. Амин. 14 дзень падрыхтоўкі да прысвячэння сябе Езусу Хрысту у целаўлёнай мудрасці праз рукі Марыі паводле святога Людвіка Марыі Гриньона де Монфора. Пазнаём самога сябе. Езус адкупіў нас вельмі дарагою цаною. Прыйдзі, Стварыцель Дух Святы, наведай вернікаў сваіх, напоўні ласкай з вышыні, сэрцы, што створаны табой, названы суцяшыцелем, ты найвышэйшы Богадар, жыцця крыніца і любоў, і ўзмацненне нашых душ. Ты спасылаеш 7 дароў, бо маеш сілу ад Айца. Праз Сына абяцаны нам, ты мноствам моваў прамаўляў. Сваёю ласкай асвяці сэрцы і розум нашыя, і целы нам аздараві, і нашы цноты ўзмацняй. Ты злога духа адгані, і супакоем адары, заўсёды за сабой вядзі, і прабачэнне грэшным дай. Дай праз цябе Айца пазнаць, і шлях да Сына пакажы. Ты дух любові іх дваіх, верым табе ва ўсе часы. Богу Айцу хвала заўжды, і Сыну воскреслому, суцяшыцелю табе хвала на вечныя векі. Амин. З лісту святого апостола Павла да рымлянаў 7 раздзел 4-6 вершы. Гэтак і вы, браты мае, памерлі для закону праз цела Хрыста, каб належаць другому, які ўстаў з мёртвых, каб прыносіць плод Богу. Бо калі мы былі ў целе, тады страсці грахоўныя праз закон дзейнічалі ў членах нашых, каб даваць плод смерці. Цяпер жа, памерлыя для закону, якім былі звязаны, мы вызваліліся ад яго, каб служыць у новым духу, а не паводле старой літары. З кнігі Людвіка де Монфора трактат аб сапраўдным ушанаванні Найсвяцейшай Панны Марыі. Другая праўда, трэба зрабіць выснову, зыходзячы з таго, кім для нас з'яўляецца Езус. Што мы, як кажа апостол, не належам сабе, але цалкам належам Яму. Як яго супольнікі і нявольнікі, якіх ён купіў вельмі дорага коштам сваёй крыві. Перад хростам мы належалі д'яволу, як яго нявольнікі. Але хрост зрабіў нас сапраўднымі нявольнікамі Езуса Хрыста, якія павінны жыць, працаваць і памерці толькі каб прынесці плён дзеля Бога чалавека. Мы павінны зрабіць усё, каб праславіць яго ў нашым целе і дазволіць валадарыць у нашых душах, таму што мы заваяваныя ім. Мы яго народ і спадчына, і таму Дух Святы нас параўноўвае з дрэвамі, пасаджанымі каля водаў ласкі, на полі касцёла, якія павінны даць плод у свой час, з галінкамі вінаграднай лазы, якой з'яўляецца Езус Хрыстус, што павінны прыносіць добры плён, з авечкамі, добрым пастарам, якіх з'яўляецца Езус Хрыстус, якія павінны памнажацца і даваць малако, з урадлівай зямлёю, якую апрацоўвае Бог, і ўраджай якой памнажаецца ў 30, 60 і 100 разоў. Езус Хрыстус праклінае суховае фігавае дрэва і асуджае нягоднага слугу, што схаваў свой талент. Всё гэта пацвярджае, што Езус Хрыстус хоча, каб мы, слабыя людзі, прыносілі плады. Это значыць нашыя добрыя справы, бо яны яго поўная ўласнасць. Мы яго справа, створаныя ў Езусе Хрысце дзеля добрых учынкаў.
Гэтыя словы Бібліі паказваюць, што Езус Христус – адзіная мэта ўсіх нашых добрых справаў. І мы павінны служыць Яму не толькі як залежныя слугі, але таксама як нявольнікі любові. Велічае душа моя Пана, і ўзрадаваўся дух мой у Богу маім збаўцу, бо глянуў Бог на пакору сваёй слугі. І цяпер благаслаўляць мяне будуць усе пакаленні, бо вялікае ўчыніў мне ўсемагутны, а імя Яго святое, і міласэрнасць Яго з пакалення ў пакаленне над тымі, хто Яго баіцца. Паказаў моц сваёй правіцы, рассеяў тых, хто пыхлівы сэрцам, скінуў магутных з трона і ўзвысіў пакорных, дабром галодных насыціў, а багатых ні з чым адправіў. Прыняў свайго слугу Ізраіля, памятаючы пра сваю міласэрнасць, як абяцаў бацькам нашым, Абрагаму і яго патомству навекі. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і навекі вечныя. Амен. Цяпер запрашаю памаліцца давольную частку ружаньца святога. Можна зрабіць гэта адразу пасля заканчэння гэтага ж разважання альбо на працягу дня, калі найлепш адпавядае для гэтага наш час. Прысвячэнне сябе Езусу Хрысту праз рукі Марыі.